Як будзе развівацца гандлёвае абслугоўванне на сяле, парламентарыі вывучалі ўсе працэсы арганізацыі гандлю і абслугоўвання сельскага насельніцтва на прыкладзе Пастаўскага района. Тут правялі першае сумеснае пасяджэнне савета па ўзаемадзеянні органаў мясцовага самакіравання і праўлення Белкапсаюза, крамы і прамыслова-перапрацоўчы комплекс Пастаўскага района, мясаперапрацоўчы, квасільна-засолачныя цэхі, хлебазавод і гародніна сховішча. Разам з удзельнікамі пасяджэння наведала Юлія Устінова. Усё экалагічна чыстае, без хіміі. Менавіта на гэта робіць стаўку ў барацьбе за пакупніка спажывецкая кааперацыя. Саленне на любы густ. Выпечка з разыначкай і не толькі. Хлеб з салам і з марской соллю, торт з броккалі. Для гурманаў сотні відаў прадукцыі. Хлебапячэнне і мясаперапрацоўка найбольш рэнтабельнай галіны. Большасць прадукцыі па традыцыйных народных рэцэптах. Мы считаем, что надо сегодня каким-то образом искать возможности, чтобы потребкооперация больше торговала нашими белорусскими продуктами, и каким-то образом потребкооперация должна стать как бы посредником между производителем сельскохозяйственной продукции и рынком. Поэтому надо налаживать соответствующие цеха переработки. Надо сегодня создавать новые рабочие места. Надо сегодня думать, каким образом уменьшать стоимость производимой продукции. Кошт прадукцыі, яе якасць і асартымент вясковых крамаў не павінны саступаць гарадскім. Важна не забываць і пра аддаленыя вёскі і хутары. Спажывецкая кааперацыя Беларусі, нягледзячы на жорсткія ўмовы рынку, па-ранейшаму захоўвае сацыяльную накіраванасць, працуючы для жыхароў малых і аддаленых вёсак. Толькі ў Віцебскай вобласці Аблспажыўсаюз абслугоўвае 5500 населеных пунктаў, больш за 80% з іх з колькасцю насельніцтва да 50 чалавек. Затраты на реализацию одинаковой единицы продукции у нас, у потребкооперации, затраты на реализацию и в каких-то сетях намного выше. Почему? Потому что у нас 50% товара на колесах. Мы его возим туда-сюда, загружаем каждую деревню, каждый населенный пункт, каждому человеку. Это достаточно затратно. Во-вторых, вот эти мелкие населенные пункты, и вы представляете, что такое за около 70 километров провести товар для 43 человек, а ведь мы живем от товарооборота, и для 190. Разница есть? Зараз у вёску актыўна прыходзяць буйныя гандлёвыя сеткі, шляхі павышэння эфектыўнасці гандлёвага абслугоўвання ў вёсцы і пытанні павышэння канкурэнтаздольнасці арганізацыі спажыўкааперацыі і удасканалення іх дзейнасці шукалі разам. Наметилась достаточно серьезная конкуренция в торговом обслуживании сельского населения. В сельскую местность приходят сетевые торговые компании, появились успешные частные компании, зарубежные индивидуальные предприниматели и компании развернули деятельность у нас в стране. Михаил Мясніковіч нагадаў, што ў Беларусі прыняты дэкрэты, накіраваныя на стымуляванне дзелавой ініцыятывы. Нумар 7 аб развіцці прадпрымальніцтва і нумар 1 аб садзейнічанні занятасці. Бізнесмены, якія прынялі ўдзел у сумесным пасяджэнні, заявілі, што сёння буйныя гандлёвыя сеткі настроены на развіццё партнёрскіх адносін з Белкапсаюзам. Складваецца канструктыўны партнёрскі дыялог ад абмеркавання агульных магчымасцяў да распрацоўкі канкрэтных мадэляў супрацоўніцтва. У плюсе ад такой кааперацыі ў першую чаргу павінен застацца пакупнік у невялікім горадзе ці вёсцы. Юлія Устінова, Станіслаў Дудзін. Навіны Паставы.